Кніга паўторанага закону, раздзел 12. Такія вось загады і законы, якія вы павінны спаўняць у зямлі, якую Господ, Бог бацькоў вашых, мае даць табе, каб валодаў ты ёю ва ўсе дні, у якія крочыш ты па зямлі. Знішчыце ўсе месцы, дзе народы, якімі вы маеце валодаць, служылі багам сваім, на гарах, на ўзгорках і пад кожным зялёным дрэвам. Разваліце ахвярнікі іх, пабіце каменныя слупы іх, агнём спаліце гаі іх і ідалаў паразбівайце, і сатрыце імёны іх з гэтых месцаў. Не рабіце так Господу, Богу вашаму, але на месца, якое Господ Бог ваш выбера з усіх пакаленняў вашых, каб там памясціць імя сваё і на ім жыць, прыходзьце. У гэтым месцы складайце цэласпаленні і крывавыя ахвяры вашы, дзесяціны ды дары рук вашых, і тое, у чым прысягалі, і добраахвотныя ахвяры першародных валоў і авечак. Там перад абліччам Господа, Бога вашага, ешце і весяліцеся з усяго, да чаго прыклалі рукі вы і сям'я ваша, у чым дабраславіў вас Господ, Бог ваш. Не рабіце паводле ўсяго таго, што мы тут робім сёння, кожны, што яму здаецца добрым, бо вы яшчэ не дасягнулі на сённяшні дзень супакою і ўласнасці, якую Господ, Бог ваш, мае даць вам. Вы пяройдзеце Ярдан і абжывецеся на зямлі, якую Господ, Бог ваш, мае даць вам, каб жылі ў супакоі ад усіх ворагаў навокал, ды жылі без аніякага страху ў месцы, якое выбера Господ, Бог ваш, каб у ім прабывала імя Яго. Туды прыносьце, што я загадваю. Цэласпаленні, крывявыя ахвяры, дзесяціны, дары рук вашых і тую найлепшую з ахвяр, якою прысягнеце вы Господу. Там перад Господам, Богам вашым, цешцеся вы, і сыны, і дочкі вашы, паслухачы, паслугачкі, а таксама левіт, які ў гарадах вашых прабывае, бо не мае ён ані часткі, ані ўласнасці паміж вамі. Сцеражыся, каб не складаць сваіх ахвяр цэласпальных на кожным месцы, якое убачыш, але на тое, якое выбера Господ у адным з пакаленняў тваіх. Занясі цэласпальныя ахвяры і там зрабі ўсё, што я табе загадваю. Калі ж захочаш есці і мясная ежа будзе даспадобы табе, забі жывёлу і з'еш мяса па дабраславенні Господа, Бога твайго, якое даў ён табе ва ўсіх гарадах тваіх. Чысты і нячысты можа есці яго, як сарну, так і аленя, за выняткам крыві. Яе выльеш на зямлю, як ваду. Не зможаш есці ў гарадах тваіх дзесяціны са збожжа, віна і алівы тваёй, першародных бычкоў і авечак, а не ўсяго таго, на чым прысягнуў ты і што захацеў скласці на добраахвотную ахвяру, а не першага плёну рук тваіх. Але будзеш есці іх перад абліччам Господа, Бога твайго ў месцы, якое выбера Господ Бог твой. Ты і сын твой і дачка твая, паслугач і паслугачка, таксама левіт, які знаходзіцца ў гарадах тваіх. І будзеш цешыцца перад Господам, Богам тваім, з усяго, да чаго прыкладзеш руку сваю. Чувай, каб не пакідаў ты левіта увесь час, калі будзеш жыць у зямлі тваёй. Калі пашырыць Господ, Бог твой, межы твае, як сказаў ён табе, і ты захочаш есці мяса, якога жадае душа твая, тады еш мяса паводле кожнага прагнення душы сваёй. А калі б далёка было месца, якое выбера Господ Бог твой, каб было там імя Яго, то забі з буйной і дробнай жывёлы, якую даў табе Господ, і як загадаў я табе, і спажывай у гарадах тваіх, як табе заўгодна. Еш іх так, як ядуць сарну і аленя, і чысты і нячысты хай спажываюць разам. Аднаго толькі высцерагайся, каб не спажываць крыві, бо кроў ёсць душа іх, і таму не павінен ты есці душу разам з мясам. Не спажывай яе, але вылівай на зямлю, як ваду. Не спажывай яе, каб добра табе было і дзецям тваім па табе, калі будзеш рабіць тое, што прыстойна перад абліччам Господа. Але тое, што пасвяціў ты і склаў праз прысягу Господу, вазьмі і прыходзь у тое месца,
якое выбраў Господ. І ахвяруй целаспаленні свае, мяса і кроў на ахвярніку Господа Бога твайго. Кроў ахвяр тваіх выльеш на ахвярніку, а мяса сам з'еш. Падпарадкоўвайся і слухайся ўсяго, што я загадваю табе, каб добра табе было і дзецям тваім па табе навекі, калі споўніш, што добрае і што мілае перад абліччам Господа Бога твайго. Калі Господ Бог твой раскідае перад абліччам тваім народы, да якіх ты ідзеш, каб завалодаць імі, і ты завалодаеш імі, і абжывешся на іх зямлі, сцеражыся, каб не трапіць у сеці праз іх. Пасля таго, як яны па прыходзе тваім будуць выгублены, ды і каб не шукаў іх абрадаў, кажучы, як служылі гэтыя народы сваім багам, так і я буду служыць. Не рабі падобным чынам Господу, Богу твайму, бо ўсе брыдкія рэчы, якія адвяргае Господ і якія ненавідзіць, яны чынілі для сваіх багоў, нават сваіх сыноў і дачок складаючы ў ахвяру і праводзячы праз агонь. Што я загадваю вам, тое і беражыце, і рабіце. Не дадавай нічога і не аднімай.